Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. У Кубку Беларуси 1:30 другой финала. И, скажем, мы с вами сказали, открывая гульнявы дзень и агулам программу 1:30 другой финала Кубка Беларуси. И будем назирать мы за гэтым супрацьстаяннем. Настраиваются команды на гульню, рыхтуются и арбитры. Шабаком со своим сябрам и с выступом не только кинолагаў, але ж і за стандартам на карысць Друці. Гэта аут, але ж першы на мячы Мікіта Воўчанка, чалавек, які Орша. Ну і чаму у Оршы быў адпачынак, пакуль у нас момант каля варот Яўгена Юшкевіча. Але гэта і Роман Куляшоў, які у тым жа Макілёве гуляў і ў Слонімі. Вось момант у нас узнікае. Мог становіцца лік 1-0, але ж закид ад Шалычева, але ж Яўген Юшкевіч жмыкаць ён можа і скідаць, але забягае бліжэй да галкіпера, але ж не даходзіць мяч да гульнёй і зноў жа Друць у сваю атаку ідзе. Можам мы зазначыць, што у Віталя Палтаржыцкага 93-й матч на вышэй. Назіраем за яшчэ одной атака аршанцаў. Закид наперад, але там першы на мячы воротамі знаходзяцца, бо не хапіла ім месцаў для таго, каб сесці. Марушкін з мячам 21 нумар. Прастрэл у штрафную, забірае мяч Стайна. Той спрабуе пракінуць сабе ж на ход. Прастрэл, удар па воротах. Ну як же такое не забіваецца? Мікіта Вехцеў. Паназіраем за дзеяннямі аршанцаў. Збіваюць там аднаго з футбалістаў Друці з ног, але ж не бачачы гэтым парушэння правілаў Віталь Палтаржыцкі. Ну а Орша тым часам забівае гол, і забівае не Мікіта Тарбякоў, а яго партнёр па абароне Мікіта Воўчанка. Вось так усё ж такі падаючы гэтыя вуглавыя, Орша здолела адзін з іх канвертаваць у забіты мяч. У нас 1-0 на карысць больш статуснага вопытнага калектыва, але ж Рыгор Марушкін у сваёй атацы аддае перадачу на партнёра. Можна прабіць па варотах, удары Роман Краўченка. Эпізод рэлігійны. Вобраз святой паны Марыі, якія прынеслі з сабой кіеўскія манахі, пачаў на месцы бялынічаў свяціцца. Назву. Ну і тым часам Орша у сваёй атацы. Удар по воротах, 2-0 становится лік. І ось так просто напрыканцы першага тайма Віталь Шалычаў, нізам прабіваючы пасля прастрэлу у штрафную, робіць лік 2-0. Два галы абаронца у нас з вами напрыканцы першай паловы. І Орша і хтось яшчэ. Мікіта Вехцева. Вехцев паскараецца, прастрэльвае штрафную, да Пашкевіча мяч даходзіць. Ну і што ж ты будзеш рабіць? Не ідзе мяч у вароты у Максіма. Другая спроба, і яго партнёр, хто ж там быў? Мікіта Вехцев паказвае, як трэба забіваць. 3-0 на карысць Оршы. Мікіта Вехцев да сваёй галявой перадачы дадае яшчэ і забіты мяч. 1+1 у яго другі матч запар. 3-0 на карысць Оршы у нашай сустрэчы. Праз цэнтр гуляе, перахоп ад Оршы. Скидка ад Вехцева на Жалезнікава. Жалезнікаў прабівае, у стойку ворот трапляе. На дабіванні Максім Пашкевіч усё ж таки свой гол забівае. 4-0 на карысць Оршы. Вось такая памылка пры выхадзе з абароны прыводзіць да таго, што лік у нас становіцца сапраўды разгромным. 4-0. Сама сваім голам сёння адзначаецца. Пашкевіч зноў жа ў атаку пераходзіць. Пашкевіч. Удар па воротах. 5-0. Максім Пашкевіч аформляе дубль у гэтым матчы. Вось так, літаральна за 2 хвілінкі Орша робіць лік на падабенства. Спадзяемся, што футбалісты Оршы хаця б заедуць у шпіталь да свайго суперніка. З падарункамі, без падарункаў гэта ўжо ніякай розніцы не будзе. Проста Ціхаміраў падае ў штрафную. Пашкевіч прабіваў па воротах, не забіваў.
Праходзіць некалькіх супернікаў, падае. І Максим Пашкевич з мячом сустракаецца, скідае на партнёра. І гэта пенальці ў вароты Друці. Фол. Ну, а Жалезнікаў гэтай падказкай карыстаецца, прабівае ўправа, галкіпер падскочыў улева. І на гэтым у нас лік становіцца 6-0 на карысць Оршы. Глеб Жалезнікаў сваё імя пасля стандарта у цэнтры поля. І вось удар па варотах. І ледь не заляцеў мяч. Ну, а Друць у сваёй атацы знаходзіцца, але не даводзіць справу да удара. Заўзятар свайго клуба ў першую чаргу будзе глядзець за сваімі, будзе заўзець за сваіх. Ну, як кажуць у Вялікай Брытаніі, support your local team. Ну, у нас тым часам 7-0 на карысць Оршы. Хет-трык Максима Пашкевіча, хет-трык, які ён нават не святкуе. Усё працоўна, усё проста. У нас сенсацыі ў Івацевічах. Слуцк забівае другі, ну а Івацевіч, ну а Орша ідзе на чарговы гол. І Максим Пашкевіч. Максим Пашкевіч, які мог зайсці на покер. Ну а пакуль да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.